Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб. Вітаю вас! Хвала Христу! У студыі Павел Каралёў і пачынаючы чарговы выпуск праграмы з цыклу «Сябры Божай радасці», пачнем мы яго з наступнага. Герой гэтага выпуску вельмі незвычайны чалавек. Па-першае, гэта мусіць адзін з першых выпускаў, дзе мы будзем казаць амаль што пра нашага сучасніка, які жыў, час вельмі блізкі да нас. Гэты чалавек спачуў у 2022 годзе, адносна нядаўна. Па-другое, гэты чалавек быў, здаецца, звычайны селянін. Гэта быў каваль. Гэта быў чалавек, які рабіў жорнал для зерня, для хлеба. Гэты чалавек у час савецкага атэізму ў 1970-х годах перапісвае Біблію, прычым поўную Біблію і стары і новы запавет. І гэты чалавек таксама настолькі быў набожны, мусіць адзін з лепшых, хто ведаў Слова Божае. Ён увогуле прызнаваўся, што ведае новы запавет, да прыкладу, на памяць, цалкам. Гэты чалавек вельмі крытыкаваў і касцёл, і царкву, таму што лічыў, што яны не падняліся да такой евангельскай вышыні, то бок ён меў такую крытыку. І вось гэты незвычайны селянін, герой нашага выпуску, гэта Рамуальд Ліпчык. І хацеў бы спачатку падзякаваць тым людзям, якія мне дапамагалі, з якімі я раілася, якія ёсць і сваякамі ў тым ліку гэтага чалавека, або добрымі прыяцелямі. Хацеў бы падзякаваць краязнаўцу Кастусю Шыталю за дапамогу, за парады. Хацеў бы падзякаваць таксама Судніковіч Вераніке за цудоўныя і здымкі, многія таксама важныя звесткі. Хацеў бы падзякаваць ейнаму тату Ласкіну Геннадзю, таксама за важныя звесткі, і нават з далёкай Аўстраліі пра сучасныя тэхналогіі можна было пакансультавацца з Еленай Ліпчык, вось таксама сваячніцай нашага героя Рамуальда. Дык вось, наш герой нарадзіўся 26 красавіка 1929 года у сям'і Рыгора і Браніслава. Гэта вёска, лічыцца, што гэта Докшыцкі раён, мясціны каля вёскі Хрыпатыя, так ці іначай Докшыцкі раён Віцебскай вобласці. І увогуле, калі хто з Менску ездзіць пілігрымкамі, ходзіць у бок Глыбокага, Удзіла, чароўнага Мосара, то усе мы так ці іначай праязджаем гэтай Докшыцы, то будзем ведаць, што там звязаны вот такі чалавек. Значыцца, Рамуальд Ліпчык, у яго было 3 браты і 1 сястра. Братоў звалі Яўген, Казімір, Ян, а сястру звалі Рамуальда. І ўсе, дарэчы, былі такімі веруючымі католікамі. І я скажу, што, канешне, пра тату нашага героя Рыгора распавядалі, што калі ён ажаніўся, увогуле ён быў спачатку праваслаўны. Але жонка Браніслава была каталічка, верніца, і ён перайшоў у каталіцызм. Вот так вот адбылося. І, канешне, скажем, што 1929 год нараджэння нашага героя, а ўжо неўзабаве, праз 10 гадоў пачынаецца другая сусветная вайна. В 1939 пачынаецца, там больш гэта была заходняя Беларусь у той час. Дык вось, ёй засталіся ўспаміны, што Рыгор мусіў прывесці сваіх сыноў. Нейкі был абавязак, нейкая была нацысты, немцы абавязкова сказалі, карці старэйшых сыноў трэба было прывесці на пэўную такую рэгістрацыю. І вёў ён гэтых сваіх сыноў Яўгена і Рамуальда ці то у Парфянова, ці то у Докшыцы, але так ці іначай вёў сыноў, і вось як цікава адбылося. Абавязак же, акупанты, але вось загадалі усім вось як бы старэйшага веку і старэйшых сыноў прывесці. Але насустрач Рыгору гэтаму з сынамі шла жанчына, якая запыталася, куды вы, мясцовыя, куды вы ідзеце? Ты сказалі, вось там на зборны пункт нейкі, Яна кажа, вы што, з глузду з'ехалі? Так іх жа забяруць.
не рабі ты шкоды. Рыгор падумаў, як тут як бы і указ не выканаць. А з іншага боку, можа і забяруць, а можа не. Ён зрабіў наступнае. Ягоныя мне распавядалі гэтую гісторыю людзі, якія ад Рамуальда яго чулі, гэтую гісторыю. Дык вось, Рыгор зрабіў так, што старэйшага Яўгеніуша тады так казалі там, ён павёў, а Рамуальда завярнуў назад, ідзі да хаты. І так сталася, што Яўген быў адпраўлены ў працоўныя лагеры у Нямецчыну, Германію паехаў. Пасля вайны ён не вярнуўся да хаты, ён з'ехаў далей на захад, у Великабрытанію, у рэшце рэшт ажаніўся. А пасля маладыя вырашылі шукаць лепшага жыцця ў далёкай Аўстраліі. І вось Рамуальд, наш герой, ён застаўся ў Беларусі, а той ягоны старэйшы брат, Яўгеніуш, ён паехаў вось у рэшце рэшт у Аўстраліі. Распавядаюць, што ён там быў крановшчыком, вось, ведаеце, на кране такім пад'ёмным працаваў. Так ці іначай быў блізкі да Бога, так вышэй немножка. Вот такая гісторыя збераглася. І сям'я была дастаткова заможная, прыгадвалі, што было ці то 3 каровы, было некалькі хатаў, вось, была яшчэ ж дзедава хата. І адбылося так, што цяжка ўявіць. Малады хлопец, Рамуальд, падлеткам вырашыў, запытаўся ў бацькоў, што хоча жыць на дзедавай хаце. Амаль што адзін, фактычна. Гэта было вешне, такое, у вешнім. І ён туды пераехаў. І атрымалася так, што сам вёў гаспадарку. Бацькі яму прыносілі ежу, ён даглядаў гэтую хату, падлетак такі, але вось. І ў той час яму далі, уявіце сабе, і карову, і цялятка, і былі авечкі, былі куры, была свіння, кабан, кажуць. Вось. Так ці іначай мноства ўсяго. І шмат гектараў, дзе можна было пасвіцца жывёле. І гэта ўсё даглядаў гэты хлопец, наш герой Рамуальда, Ромусь. І, канешне, чалавек быў вынаходлівы. Это мы пра гэта яшчэ будзем размаўляць. І трэба было вырваць кустоўе. Нейкія кусты вялікія, а як іх вырвеш? Можна падсекчы, а лепш я бы вырваць з коранем. Што ён рабіў? Ён прыдумаў наступнае. Ён перавязваў вяроўкай гэтае кустоўе, перавязаў. Пасля апранаў на сябе кажух і перавязваў сам сябе. І пасля з усёй моцы ў кажуху, каб не было балюча, скажем так, ён кідаўся, скокаў, кідаўся і вырываўся гэтыя кустоўе. Вот і засталіся такія ўспаміны, як ён такое вынаходніцтва знайшоў. Ну і, канешне, увогуле, канешне, яму было няпроста, ён прызнаваўся, што яму было там жудасна, было страшна, канешне. І пасля ён взяў там на выхаванне сваіх малодшых братоў, гэта Казіка, вось, і Яна, у гадаванне. І ўвогуле наш герой казаў, што гора ў яго было шмат, і ён казаў, што Бог папускал Гасподзь вось гэтае гора, вось, бо каб навучыцца. І ён навучыўся. І глядзіце, што ўмеў наш герой. Ён умел, высякаў людзям жорны, рабіў вокны людзям, рабіў печы, быў яшчэ добры каваль і таксама меў пасеку, займаўся мёдам. І ён увогуле лічыў, што яго ніхто таму не навучыў. Ён казаў, што гэта Гасподзь мяне навучыў. Што не... Ён казаў, цытата, «Даў розуму Бог без навук». Ну, і мясцінкі, дзе ён жыў, гэта хрыпатыя, вось, гэта вешні, вось, і, канешне, в вешнім. І, канешне, вёска Кіякова, Докшыцкага раёна. І працаваў кавалём у такім саўгасе Сітцы. Але была і армія. Пайшоў у армію, служыў. Засталіся ягоныя такая ўспаміны, казаў, што прыйшлось воспитывать заключённых і ахраняць. Іхняе непанавенне, вось, паслужыла урокам.
бо сам ён лічыў, што трэба быць паслухмяным начальству, бо ён гэта пасля прачытаў у Бібліі, і ён такі чалавек, які строга літары Бібліі следаваў. І урэшце рэшт ён ажаніўся. І паглядзіце, якія прыгожыя здымкі ёсць яго разам з жонкай. А яшчэ ёсць здымак, дзе жонка ягоная Клаўдія каля ровара. І паглядзіце, як упрыгожаны быў ровар. Пэўна, што яна магла ўпрыгожваць, бо яна такая любіла ткаць, і вышываць. І, канешне, я скажу, што наш герой, забегаючы наперад, ён бачыў видение. Яму з'яўлялася і Гасподзь, і не толькі Гасподзь. А мы разумеем, што чалавек, да якога былі видения, напэўна, магчыма, быў даволі незвычайны. І так супала, што сапраўды прыгадвалі, што ў школе наш герой Ромусь з дзецьмі не гуляў. Ён стаяў ля ганку і назіраў за гульнямі дзяцей. І настаўнік бацькам нашага героя казаў наступнае. Ромусь прыгадваў. Настаўнік казаў маім бацькам: стаіць на месцы нерухома. Калі б і снег яго завеяў бы, занёс бы цалкам, то так жа стаяў бы. І ён прыгадваў, што Рамуальд, што ён саромеўся размаўляць не толькі з дарослымі, але і са сваімі аднагодкамі саромеўся. І на танцы не хадзіў, песен не спеваў. Такі быў чалавек. І вось мы прыходзім да такога моманту правідзення, пра такое нейкае з'яўленне нашаму герою нейкіх такіх, пэўных вобразаў. Відзенне важнае, шмат займаюць у жыцці нашага героя. Але спачатку скажам, што звычайна ў хрысціянстве прынята да відзенняў ставіцца спакойна. Не браць прямо ўсё на веру, але не адразу адкідваць. То бок, калі мае нейкае такое чалавек, нейкае з'яўленне кагосьці, то трэба яксьці так старацца спакойна рэагаваць. Што ж пра яго трэба сказаць? Ён адчуваў, што яму з'яўляліся злыя духі, якія да яго прыступалі, хацелі яго знішчыць, яму было балюча, ніяк не мог, я прыгадваю ягонай цытаты, ніяк не мог ён трываць. Было вельмі балюча, але спадзяваўся на Бога. Такая цытата ёсць. Злы дух нашэптваў, што дзе твой Бог? Мы на цябе напалі, дапамогі табе няма. І ён кажа, і хоць дапамогі не было, але ўсё ж надзея была на Бога. І вельмі моцна дапамагала малітва. Ён стаў пісаць малітвы, тады злыдні гэтыя нічога не маглі зрабіць. Я скажу толькі тое, што у кожнага чалавека ёсць свой, часта бывае, што у кожнага хрысціяніна ёсць пэўны этап асабліва моцнай барацьбы, так ці іначай, за тое, каб следаваць Хрысту. Гэта даецца зазвычай не так і проста. Ёсць пэўнае выпрабаванне. Такое выпрабаванне, пэўна, што, верагодна, было і ў Ромуальда. І ён яшчэ казаў, што білі злыя людзі ў відзеннях. І сапраўды там, дзе пасля гэтай былі пабоі, прыходзілася пасля лічыць гэтыя месцы і нават рабіць аперацыі. І наш герой лічыў, што гэта спецыяльна было зроблена, каб ён не чытаў Біблію, бо ён пачаў чытаць Біблію, і спецыяльна, каб гэтая справа не адбылося. І жонка на той час таксама наракала Клаўдія, казала Ромусю: «За гэта табе і нядоля, што чытаеш», маючы на ўвазе ягоныя хваробы, аперацыі. Як бы такія ейныя словы былі. А Ромусь з усмешкай пасля ўзгадваў на гэтыя словы жонкі, што ён адказваў: «А я тады яшчэ болей стаў чытаць, яшчэ больш паверыў». І у той момант, калі больш стаў чытаць, больш паверыў, малітвы пісаў, іх маліўся, то Бог пачаў дапамагаць. Асабліва такой дапамога. І былі яго відзенні з 1950-х гадоў, 1958 прыблізна той час, і ў 60-х гадах, і пазней, і ўвогуле пасля ён казаў, што іх было тысячы. Такі незвычайны чалавек. Дарэчы, гэта ўсё апісана ў кнізе, у меня яна ёсць, кніга «Чалавека і Бога». Гэта кніга, якую стварыў Рамуальд. Ён яе так шклом скампанаваў. І тут гэта ўсё апісана.
Гэта вось сваякі Рамуальда мне далі для магчымасці і распавесці, і на выставе паказаць. Дык вось, і было яму з'яўленне нават Яна Хрысціцеля. Ёсць такія згадкі, і адну са сваіх кніг ён напісаў, што папа Іан. І калі ксёндз да яго прыйшоў пасля, кажа: чаму папа Іан у вас тут на кнізе напісана? Ён сказаў: папа гэта айцец, Іан гэта сведка, Ян Хрысціцель. Вось што прыходзіў да яго Ян Хрысціцель. І давайте прыгадаем, зараз пачуем словы Рамуальда аўдыёзапіса пра гэтыя, немножко пра гэтыя, гэтыя і некаторыя іншыя, так ці іначе это видение з'яўлення. І тады гэтым часам мне видение было, што людзі ў мяне былі, і вызваў мяне там сюды ў гэту хату і падаў руку мне і кажа: я знаю это самое тебе. Ты рабіў жорны, а я правда у верхнім. Жорны рабіў і окны, стякліў і окны. Жорны окны. Видите, что он сказал? Мне ўсё правду сказал. Так я кажу: а хто вы, як вы зовете, як ваше імя? І он сказал: папа Ян. І сапраўды Рамуальд рабіў жорны. Ён мог па ўзгадках зрабіць за тыдзень ажно 2 жарнавоў, і это нават ён не працаваў цэлы дзень, а бывала только вечарамі працаваў. І ўвогуле у яго быў такі дарунак прадбачання. Гэты чалавек, як добры майстар, спецыяліст сваёй справы, журнавоў зрабіў вельмі шмат. Мусіць, яны пасля гэтай мноства жарнавоў патрапілі ў глыбока. Ёсць там месцаў, дзе мноства жарнавоў, просто сотні. Але гэта іншая гісторыя. Так ці іначай, жарнавоў ён рабіў шмат, і ён прызнаваўся, што ён нібыта, калі выбірае камень, нібыта бачыць яго наскрозь. Якая будзе структура гэтага камня ўнутры. Распіловае, калі гэты камень так ці іначай дзеляць, то ён бачыць, што яно заўсёды супадала. Таму даволі цікавы момант. І шмат да яго, хто ездзіў купляць гэтыя жорнавы. І пэўна, што ваколіца ў гэтым у Докшыцкім раёне, у Глыбоцкім, да і не толькі, шмат жорнавоў, які рабіў наш герой. І было яго видение, што свет з'яўлялся. Ён разумеў, што калі святло з'яўляецца, то гэта Христос. Ён, ведаеце, людзі... Я ведаю по сваёй сям'і, у меня родны дзед быў адзін печнік. І я ведаю, што заўсёды, і Рамуальд Ліпчык таксама пра гэта казаў, часта расплочваліся не толькі за працу, які робяць там печкі, ці яшчэ штосьці, ці жорнавы, не толькі хлебам расплочваліся, не толькі рублямі, але і выпіўкай, бутэлькі, гарэлкі. І Рамуальд паступова вырашае не піць, бо так можна і спіцца. І ўрэшце рэшт, ёсць такія згадкі, што ў виденнях зразумеў, што трэба кідаць піць. Ён кінуў, але не да канца. Пасля гэтае пэўнае видение яму паўтарылася. Ён зразумеў, што трэба кідаць да канца. Такія ёсць згадкі. І ёсць таксама пэўнае видение, калі людзі маліліся ў храме, яму з'явілася, што людзі моляцца ў храме, ён моліцца ў храме. І давайте пачуем Рамуальда, што ён казаў пра гэтае такое з'яўленне ему, видение. Так и видение это мне было, и я ходил это. Так люди пошли молиться до Марии, я пошел до Христа. На стене висел на красте Христос. И тогда, как я пошел молиться до Христа, не стало Христа, а в середине, в душе, в сердце Христос появился. Радость до того большая, что слезы посыпались из радости. У Ромуся Рамуальда было правільнае разуменне, што цэнтр жыцця хрысціяніна – гэта непасрэдна Христос. І нават не святыя, нават той, хто так ці іначай цэнтр жыцця Христос, это ён добра разумеў. Але ж была праблема. У гэтага чалавека пэўны час, як у мноства людзей Савецкага Саюза, 50-х гадоў, ды не толькі, не было Бібліі, не было Слова Божага. І ён так казаў, Ромусь казаў, не было Бібліі, нідзе немагчыма было раздабыць, хоць і за грошы, хоць і былі касцёлы і цэрквы.
але ўсё ж Біблія ў яго з'явілася. Але якім чынам? В адной з вёсак было пахаванне, быў там і ромусь, хавалі чалавека, і адна з жанчынаў сказала, што ўвогуле вось наша жыццё, помер і ўсё. А можа там, як бы у тым свеце нічога і няма. І ромусь тады пачаў казаць, што як гэта няма? Ёсць, бо ёсць Бог. Значыцца, ёсць людзі тады так ці іначай пры Богу застаюцца. Што ён казаў, што ўсё там ёсць. І прырода, і чалавек самі па сабе не з'яўляюцца, што ўсё так ці іначай стварае Гасподзь. І вось гэтыя словы ён прамовіў, і жанчынка, якая спявала там на пахаванні, сказала: а ці маеш ты, хлопец, Біблію? Ён кажа: не маю. Пад'язджай да мяне да хаты, я табе дам Біблію. Ён гэта, у хуткім часе і зрабіў адразу ж. І Біблія ў яго прабыла больш чым паўгады. І за гэты час ён яе перапісаў. І перапісаў пасля не аднойчы. І вось у маіх руках мы бачым ужо псалмы Давіда, почерк Рамуальда Ліпчыка, як ён, вось, паглядзіце, сапраўды рупліва чытаў і выдатна ведаў новы запавет, да і стары таксама. І ад рукі перапісваў, пасля на друкарскай такой машынцы. Вось, і яшчэ пры жыцці Рамуальда гэтай кнігі бралі музеі. Ёсць это ў некаторых музейных экспазіцыях кнігі Рамуальда. І людзям ён таксама раздаваў шмат таксама гэтых бібліяў, даволі немала. І пэўна, што і сярод мясцовых ёсць там вось гэтай кнігі рукапіснай нашага героя. І паглядзіце выявы Бібліі рукапіснай Рамуальда Ліпчыка. Шыкоўная, конечно, праца. Е можна ўбачыць, я стараюся паказаць гэта. Вось, таму ёсць гэтыя магчымасці на выставе ўбачыць. Гэта вельмі важна. А паглядзіце вокладка, якая вокладка гэтай кнігі. Літары заглаўныя. Пазнаеце з чаго? Найверагодна з газеты. І калі з газеты нейкія словы можна было ўзяць цалкам, але там, да прыкладу, што Біблія трэба было складваць з розных, таму што Біблія зазвычай такія словы, рэдка калі ўжывалі ў ганебным такім значэнні. Таму з газет вырезал назву сваіх кніг. Ягоныя слова пра Біблію наступныя. Вось. І тут я, дарэчы, скажу, што цікавы момант, як ён па-беларуску, вось у ягоных успамінах, вось як это мова гучыць. Ён казаў: Біблію некаторыя гавораць, я знаю добра. Бываюць людзі, которые вот так вот кажуць: а я добра ведаю Біблію. Вось, Біблію некаторыя гавораць, я знаю добра, вывучыў. А Бог гаворыць: хто знае, тот лжец. Абсалютна не знаем, што Бог знае. Вот так вот. І вось яшчэ да дачынення такой беларускай мовы, то прыгадаем ягоныя такія словы Рамуальда. Усё-таки Бог силен. Таксама словы. Дзякавал Отцу, Сыну, Святому Духу і получил любоў і радасць. Такія моманты. І рэшце-рэшт чытаў ён, як бы Бібліі моцна давяраў, чытаў ён шмат. І адзін з тых людзей, которые таксама, так ці іначай содзіцца зрок, калі шмат чытаеш. Ён таксама пасадзіў крыху зрок і казаў, што калі Біблію хтосьці яму гатовы быў падарыць, кажа, тады толькі з вялікімі літарамі, і каб старонкі былі не танюсенькі, каб можна было хораша іх перагортваць. І больш плотную такую паперу. І ўрэшце-рэшт, калі перапісваў Біблію вручную, то значна прасцей, калі з'явілася друкарская машынка. Ён гэтую машынку там набыў у чалавека, яна была папсаваная, казаў, што мышамі паеўшая. Вось, і ён гэта все хораша адрамантаваў, зрабіў, і вось ужо друкаваў тэксты. Але у Евангеліі ад Мацфея Христос сказаў такія радочкі, што і ворагі чалавеку бліжні, хатні яго. Памятаеце радочкі? Тое самае было і Рамуальда, яму было непросто. Бо, уявіце сабе, чалавек мноства кніг перапісвае, друкуе, кажа пра Бога. А на вёсцы што патрэбна? Працаваць. І, карацей кажучы, ён казаў, што ў іх жа жыла яшчэ цешча Рамуальда, маці жонкі, таксама жыла ў іх. І цытата Рамуальда прызнаваўся: жонка і цешча не любілі, што чытаю, бо губляю час, а трэба дапамагаць працаваць.
І таксама такі момант, што ён рабіў? Прыгадваюць гэта знаёмы ягоны, і ён таксама узгадваў, што ён ляжаў за занавесам пэўным, і часам прыгадвалі, што ён нават накрываўся коўдрай, потому што замінае, трэба спаць, а ён з гэтай Бібліі. Ён накрываўся коўдрай, браў нейкі ліхтарык і чытаў. Або за занавесам якімсьці рабіў, таксама чытаў. І казаў, што вывучаю па 3 вершы кожны разок. І у той момант рабіў, каб цешча і жонка не ведалі. Менш спрэчак, менш праблемаў будзе. Таксама ён прыгадваў, што новы запавет перапісваў, паціха выбіраючы час, каб жонка і цешча не ведалі. Вось, каб не было скандалу чарговага. Ну і спрачаўся жонкай цешчай, бо такая цытата збераглася Ромуальда. Бывала, даводзіў да плачу, маецца на ўвазе іх да плачу. Мне хацелася, каб і яны выратаваліся, спасліся. І як быццам у сне нейкі чалавек на вуха прамовіў: не чапай, не трогай іх, не чапай. Бог сілай не прымушае любіць і верыць. Хто шукае, той і знойдзе. Ён тады стаў больш спакойна да гэтага ставіцца. Але ж у нашага героя, які так добра ведаў Біблію, які літаральна выконваў, амаль кожнае слова, з'явілася што? Сумневы. А ці касцёл і царква правільна вучаць людзей? І ён такія словы казал: «И день и ночь были мысли, что противоречит костелу и церкви». И ён таксама казал, цитата: «Тому не давала моя голова супокою, что Библия кажет так, а костел по-другому, не сходится. Размышлял день и ночь, ночами не спал, як поступить поводле истины, где правда». И ён разумеў, что, Рамуальд разумеў, что правда ў Пісанні. А калі ў Пісанні, у старым запавеце сказана не пакланяцца літым багам, розным выявам, ён зразумеў, што як это тут, а ў касцёле ды ў царкве гэтага поўна. Канешне, мы разумеем, што это абразы, гэта скульптуры, асабліва ў касцёле, але ён літаральна трымаўся слова Божага, так скажем, Бібліі. І калі з ксяндзамі ён размаўляў, часам спрачаўся, спрэчкі былі, то ксёндз сказаў наконт камуніі, што гэта важна, а той, таму што як ён будзе ісці ў касцёл, калі там будуць літыя божества, як думаў Рамуальд. Меў права і на памылкі, калі што. Это былі ягоныя думкі. І ксёндз яму кажа: тут же камунія. А той кажа, пісаў я ксяндзу, што для мяне, для камунія гэта Біблія. Той пасміхаўся і разумеў. І крытыка, все ж ад Рамуальда была вялікая крытыка, бо бачыў, што святары не знаходзяцца часам на евангельскай вышыні. Таму ён расчароўваўся ў рэлігіі і казаў такое: «Я рэлігіі ніякай не веру. У мяне рэлігія Айцец, Сын, Дух». І, канешне, крытыкаваў ён праваслаўных. Казаў, што яны моцна шануюць крыж. Кажуць, што крыж ратуе, крыж. А ратуе, казаў Рамуальд Ліпчык, не крыж, а Христос. І, дарэчы, ён жа як каваль, чалавек, які мог многія розныя рэчы вырабляць. Ён вырабляў лыжкі, цэпы і вырабляў калісьці нават крыжыкі. Вырабляў калісьці не толькі крыжыкі, а ввогуле нават свечкі рабіў. Бо пчаляр жа. Але пасля, прачытаўшы гэта в Бібліі, што, карацей, нават крыжыкі перастаў рабіць. Так ён лічыў, што строга па Бібліі. Такі чалавек быў. І крытыкавалі, канешне, і самога Рамуальда Ліпчыка, таму што ён мог сваімі казаннямі людзям не падабацца. І каб з ім спрачацца, нават прыводзілі словы Леніна пра рэлігію. І Рамуальд казаў, цытата: «Нават кажуць словы, што напісаў Ленін. Але я не крыўджуся, нават радуюся. Мільёны народу ведаюць, што ён, Христос, служыў добра Богу. Тады жа, чаму Христа гналі і білі, калі добра служыў? А людзей так не ведаючы хваляць». Такая рэч. Таму лічыў, што калі ганьбіць яго, то і Христа ганьбілі. Таму радаваўся. І што важна сказаць, памылкі заўважаў за ксяндзамі, заўважаў, што
не за ксяндзамі, за ксяндзамі таксама, за людзьмі. Казаў, што вельмі моцна людзі прыліпляюцца да ксяндза. Моцна перажываюць, калі ён ёсць, ці, ну, калі яго няма, на другое месца адсылаюць. Это то зразумела, канешне. Але ён казаў, што перажываюць то шмат, вось, а самі не набліжаюцца пры гэтым да ісціны. Вось, ну, вот так вот. Больш перажывання пра чалавека, а не пра ісціну. Ну, вот такі чалавек быў. Лічыў, што цэнтр усяго жыцця Біблія. І вельмі сумаваў, што калі ксяндзы прыходзяць да людзей, яны, бывае, нават не запытваюцца, ці ёсць у вас Біблія. Ну, пра іншыя размовы, як ці бывае і ідзе. Ну, мы ж ведаем, для Рамуальда Біблія была самае важнае. І ён з людзьмі размаўляў і, мала таго, дарыў гэтыя кнігі. Перапісваў дзесятак кніг, некалькі дзесяткаў, больш, і дарыў людзям. І каб Біблія была ў людзей. Што яшчэ важна, ён быў, канешне, вынаходнік. Чалавек творчы, ён заўсёды майстраваў, ён набыў матацыкл. Пасля матацыкл з каляскай яго быў. Пасля машына была «Москвич» з ручным управленнем, ну, з рулём там звязана, ручное управленне там. А ён зрабіў не на рулі, а зрабіў такое механічнае ўправленне, перарабіў такую машыну сам. І калі пасля ваенны час трэба было хадзіць за хлебам, у краме давалі абмежаваную колькасць хлеба. Ён зрабіў такую тэчку спецыяльную, тэчку, казаў. І на коле, і каціў то глыбокае пакоціць, то у крулюшчызну пакоціць. Карацей, за 20 за больш кіламетраў там хлеба возіць, і гэтыя прыладу, каб хораша кацілася, ён сам зрабіў. Вазіў людзей на сваім транспарце ў Буцлаў. Калі трэба людзям было да споведзі патрапіць або павянчацца, ён дапамагаў людзям, дапамагаў. І, канешне, куды ён хадзіў маліцца сам? Не толькі ж дома маліўся, але прыходзіў і да капліцы. І капліца ў вёсцы Кіякова. Вось, вёска Кіякова, у Дохчацкім раёне, капліца ўзвышэння Святого Крыжа. 1907 год, збераглася гэтая каплічка. Яна ў пасляваенны час была зачынена, вось, толькі блізу 1990-х гадоў яе адчынілі, вось, вярнулі вернікам. І склеп унізе, там сям'я Кіякоўскіх, ну, склеп. І ён ездзіў туды, маліўся, ездзіў у іншыя касцёлы, слухаў, вось, маліўся, але сумам заўважаў, што пропаведзяў вельмі мала. Ну, мы-то разумеем, што за савецкім часам увогуле пропаведзі там трэба было ўсё ўзгадняць, і таму іх было мінімум, і такія, пра што трэба. Вось, і Рамуальд перажываў, што пропаведзяў мала. І я так скажу пра сябе таксама, што мне таксама бывае, як іншым людзям, стаіш на службе, вось я, да прыкладу, праваслаўную царкву хожу, і чакаеш гэтай, молішся, і чакаеш сошку пропаведзі. А напрыканцы бывае нярэдка проста ангела-хранителя усім, всё. І ён таксама перажываў пра тое, што пропаведзяў мала, і ён казаў такія словы казаў: «Людзі па-духоўнаму галодныя і сляпыя, няма пастара». Ну і, канешне, з размовы з ксяндзом ёсць такія словы, што той дарыў яму абразік, абразочек, ксёндз, а той же, нет, Біблія кажа вот так вот. Ну, ён так успрымаў Біблію, мы павінны разумець. І ксёндз кажа: «Хто тебе паставіў? Ну, што ты так вот паводзіш себе?» А ён кажа: «Я сам себе паставіў». Ну і, канешне, так ці іначай ён быў усё ж каталік, але вельмі паважаў баптыстаў, менавіта за тое, што шануюць Слова Божие. І на яго часта людзі казалі, што ты сам баптыст. Вось, а ў размове з адным з журналістаў журналіст кажа: «Вы не пратэстант, вы супер пратэстант, вы самі сабе царква». І настолькі ён быў верны свайму разуменню Бібліі, Ромусь Ліпчык Рамуальд, што нават не суадносіўся, казаў, што ён не суадношыўся з касцёлам. Лічыў, што яны моцна памыляюцца. Ну вот чалавек так вот успрымаў рэчаіснасць. І што мы скажам, што чалавек быў без Бога? Ну, наўрад ці. Ось, канешне, з Богам. І таксама скажу, што ён перажыў сваю жонку Клаўдію. Вось, яна любіла вышываць, ткаць.
І ён пражыў доўгае жыццё, блізу 93 гадоў. Уявіце сабе, якое доўгае жыццё. І ён казаў, што ягонае жаданне было ў асноўным галоўнае адное, каб людзі маглі думаць толькі пра духоўнае, бо іншае прыкладзецца. І пахаваны наш герой гэтага выпуску, незвычайнага выпуску, бо мы так адкрываем новае імя для многіх. Пахаваны ён у вёсцы Кіякова, гэта Докшыцкі раён, будзем ведаць пра гэтага чалавека. І хочацца завяршыць гэты выпуск двумя ягонымі такімі цытатамі, звязаны шмат у чым і з Бібліі таксама. Ён казаў у сваіх такіх нататках, Ромусь Рамуальд пісаў: «Буду просить Бога, чтоб жить смог в обилии и в скудости, и не потерять веру, надежду и милость». І таксама у адным з відзенняў яму было яўлена, што трэба шукаць ісціны ў Бібліі, пакуль ёсць яшчэ час і такая, ласка Божая, благадаць, ласка Божая. Я распавёл пра гэтага незвычайнага чалавека, пра Ромуся Рамуальда Ліпчыка. Ягоныя кнігі, ягоныя рукапісныя Бібліі – гэта сведчанне таго, што чалавек, напэўна, найбольшы чалавек у 20 стагоддзі, які так шанаваў Слова Божае ў Беларусі, што перапісваў яго ў дзесяткі разоў і людзям яго дарыў. Таму гэты незвычайны унікальны чалавек, мы яго будзем прыгадваць, памятаць, што ён быў, і мусіць шмат яму было пра што пасля размаўляць з Хрыстом, калі ён да яго пасля і прыйшоў. Дзякуй вялікі, з Богам, да пабачэння. Сябры Божай радасці. Аўтарская перадача Паўла Каралёва пра выбітных асоб.